Нядзеля 21 мая. Ці зазіралі вы сёння ў каляндар? Не паспелі бы толькі вочы нядаўна расплюшчылі. Вось і выдатна. Выспаліся, спадзяюся, як след. А пра тое, што пазначана ў календары на сённяшні дзень, я вам раскажу. Дык вось, 21 мая адзначаецца Сусветны дзень культурнай разнастайнасці ў імя дыялогу і развіцця. Згодная назва доўгая, і ў нядзелю пасля сну сходу спасцігнуць яе сэнс цяжкавата. А вось і не, насамрэч усё проста. Дзень прызваны нагадаць чалавецтву пра значэнне, якое мае разнастайнасць культур, нагадвае пра важнасць захоўвання культурнай спадчыны. А мы якраз гэтым і займаемся. Так што наш дзень, сябры, наша свята, адзначым яго разам з нацыянальным хіт-парадам «100 песень для Беларусі». Я, Вольга Сацюк, абвяшчаю старт чарговага музычнага спаткання. Далучайцеся! Рабіце глыбокі ўздых і раскамандавалася. Глыбокі ўздых варта ў першую чаргу мне самой зрабіць. Уздых, выдых. І за справу абвяшчэння тых, хто пакідае нашу хіт-парадную кампанію. Так, па сутнасці і не стаўшы яе часткай. Я зараз пра тых, каму не пашанцавала зведаць салодкі смак глядацкай увагі і прыязнасці. Глядзіце, хто застаўся за бортам хіт-параднага карабля. Дэвайсы, да сустрэчы! Святлана, а Гарвал вымушаны развітацца. Дарыя, да новых сустрэч. Ты сказала 3 рэчы. Кіпі, кіпі, каранец, покуль прыйдзе маладзец. Яшчэ корань не ўкіпеў, а ўжо баран прыляцеў. Андрэй Бібікаў, пакуль. Пытаецца ў людзей, ці ўмее рабіць. Верба, ты верба моя. Што ж ты не Дмітрый Каралёў, усяго найлепшага. Што ж ты не так зелена. Сябры, не забывайцеся вярнуць выканаўцаў, якіх мы, я перакананы, выпадкова згубілі, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце і зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Яны, безумоўна, дастойны таго, каб быць у хіт-параднай камандзе. Ну, а цяпер я з задавальненнем саступаю месца тым, каго вы рознымі спосабамі спрабуеце ўнесці ў сцэнарый хіт-параднага свята. Глядзіце, слухайце, галасуйце, калі ўжо папрасілі, а мы выканалі. Як таецца цера, што летаць не хоча, гэтак маё сэрца за табой лякоча. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок жа высок, як лапаць на печы, а ты мне ўсё кажаш, што я недарэчы. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты.
глянькі на мяне, што ў мяне жалуды ў пільне. Я хадзіла ля дубоў, назбірала жалудоў. Я хадзіла ля дубоў, назбірала жалудоў. Шумел темный гай, прихожу дзяўчыну казак покахал. Шумела долина, шумел темный гай, прихожу дзяўчыну казак покахал. Дзяўчына, голубка, ты будешь моя, як месяц на небе, як ясна зара. Дзяўчына, голубка, ты будешь моя, як месяц на небе, як ясна зара. Раз, два, три, калина, белый цвет. Раз, два, три, Янина, любишь от тебе. Раз, два, три, калина, белые цветы. Раз, два, три, Янина, кого любишь ты? Хлопца не дождала и с другим пошла. На дворе калина тихо стояла. Ой, с другим гуляла, ты не сберегла. Рученьки сложила, ты заплакала. Белый цвет. Раз, два, три, Янина, любишь от тебе. Раз, два, три, калина, белые цветы. Раз, два, три, Янина, кого любишь ты? Янина под венец пошла. На дворе калина тихо стояла. На ручничок стала, в очки глянула, рученьки сложила. Раз, два, три, калина, белый цвет. Раз, два, три, Янина, любишь от тебе. Раз, два, три, калина, белые цветы. Раз, два, три, Янина, кого любишь ты? Ну вось пяцёрка тых, хто рвецца ў бой на музычным рынгу, абвешчана. Далей справа за вами. Толькі вам вырашаць, хто з гэтага бою выйдзе пераможцам і такім чынам заваюе ганаровае хіт-параднае месца. Хачу папярэдзіць навічкоў, зрабіць гэта няпроста, але магчыма. І зараз я па чарзе буду называць тых, хто на гэтым тыдні вашымі стараннямі, намаганнямі атрымаў права пераможцам звацца. Такім чынам, дзясятка шчасліўчыкаў тыдня. І пачнём сапраўднага хіт-параднага трэнда вышыванкі. Дарэчы, некалі кожная дзяўчына павінна была вышыць кашулю будучаму мужу. І не проста так, а каб ведаць, верны ён ёй ці не. Вышываючы кашулю, дзяўчына нашэптавала старажытнае заклінанне. Лічылася, калі кашуля згубіць сваю белізну пасля чарговага прання,
значыць, хавае муж ад жонкі делікатную інфармацыю. Але мы нікога не збіраемся выводзіць на чыстую ваду. А вось песню ў выкананні Кейсі паслухаем з задавальненнем. Дарэчы, сёння Кейсі 10-е. Вышивала дзяўчына, вышивала чорную і чырвоную нитку слала. Вышивала дзяўчына, вышивала чорную і чырвоную нитку слала. Ниточка расставание, а червона ниточка то кохание. Тая чорна ниточка лёгко слалась, а червона ниточка часто рвалась. Тая чорна пойду я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. Носимой соколику час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Носимой соколику час кохання, хай согреє серденько. Ой. 9-я прыступка. Шчыра сказаць, я ўжо нават стамілася палымяныя спічы прамаўляць у падтрымку. Ну, здагадаліся каго? Хто на гэтай прыступцы вашымі стараннямі, намаганнямі ўжо, мабыць, з паўгода топчацца? Правильно. Гурт «Аура». Чарговае галасаванне ніякіх сюрпрызаў не прынесла. «Аура» зноў 9-я. Я
родная, скажи, мамашка родная, пойти ж буду я такая, пойти ж буду я такая, пойти ж буду я такая, я калица у Марии. А вось Наталя Камісарова ў параўнанні з мінулым тыднем скацілася. Чым справа, паклоннікі? Што перашкодзіла вам галасаваць за любімую спявачку актыўна і натхнённа? Памятайце, канкурэнты не спяць. Яны зараз хуценька ўвесь свой спрыт праявяць і запалам здзівяць і свайго фаварыта на пераможны хвалю вынесуць. Вы ж гэтага не жадаеце, правда? Тады зараз слухайце і атрымлівайце з задавальненнем, а крыху пазней галасуйце. Сёння Наталя Камісарова ўсяго толькі 8-я. Зелене листє, білі каштани, о, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, любила хлопця, забудь і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, любила хлопця, забудь і трудно. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали, дай Бог вони, щоб щастя не мали.
Не змянілася ў параўнанні з мінулым тыднем становішча салодкагалосага Віталя Пракаповіча. І з гэтай нагоды я вось што скажу. Хай лепей так, чым... Ой, нават і вымаўляць не буду, Віталя публіка любіць. Жадае чуць і бачыць, і галасуе за яго. А ўсё, што мне думаецца, здаецца, ну каму гэта цікава. Галоўнае, Віталю абойме і зноў сёмы. Місяченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Свети, місяченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Зайшов до мілеї, вечеря сядаю, а моя милая та й чорна бривая вечеряти не схотіла. А моя милая та й чорна бривая вечеряти не схотіла. Чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок червоною руту рвати? Що ти не виходиш в зелений садочок червоною руту рвати? Заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети, місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Песенно-танцавальны марафон працягвае Вольга Змуршык. На гэтым тыдні ў яе, дзякуючы вашай актыўнасці, больш зайздросная пазіцыя. Працягвайце галасаваць яшчэ больш настырна, напорыста і заўзята. І не думайце, што стамілася фаварытка ваша. Не-не-не, у нас стомленых не бывае. Вольга зараз вас у гэтым пераканае. Вольга Змуршык, 6. Ты, казача, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, в тебе батька лихий, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома не вае, на веселе гуляй.
сердце мое, когда тебе хотите, тебе верно любите. У тебя кошки лихие, да недобрые такие. Сердце мое, сердце мое. А я кошкам захожу, кусок сала положу, а ты сердце ходи, меня верно люби. Сердце мое, когда тебе хотите, тебе верно любите. Паспяховым выдаўся тыдзень для Валянціны Альшанскай. Хай сабе і невялікі, але крок на прыступку вышэй яна здолела зрабіць, дзякуючы сваім гарачым паклоннікам. Так трымаць. А Валянціне, якая, дарэчы, сёння 5-я, дазволю сабе пажадаць павелічэння арміі фанатаў і ўзнясення, дзякуючы ім на самыя жаданыя хіт-парадныя прыступкі. Твой выхад, Валянціна! Куда ветер веет, туда я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. А я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре. А на третью ночку пришла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поймал, я себе другую, лепшую знайшов. Я себе другую, лепшую знайшов. А зараз колькі слоў пра групу таварышаў, якія каторы ўжо месяц плячо трымаюць абарону ў вышэйшых радках хіт-парада. Вось так вось сталі побач адзін з адным, і ўсё, ні мыш, ні пташка не праб'ецца. Да ўсяго яшчэ і паклоннікаў маюць надзвычайнай шчодрасці. Гэта я пра Аксану Вечар, Кірыла Ермакова і Максіма Осіпова. Сёння яны 4-тыя. Не спалося моладзі, не драмалася, не спалося моладзі, не драмалася, прыснілася моладзі мілага рука, прыснілася моладзі мілага рука, прачнулася молада мілага няма, прачнулася молада мілага няма.
п'ять вишеньки. Шипи, шипи, миленький, и себе и мне. Шипи, шипи, миленький, и себе и мне. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Есть у меня нелюбая лепша за тебе. Есть у меня нелюбая лепша за тебе. Не спалося, молоді, не драмалася. Не спалося, молоді, не драмалася. Гурт, які ўжо каторы тыдзень радуе публіку сваімі спевамі, трапіў некалі ў хіт-парад па ўсіх нашых правілах і законах з лонг-ліста. І першае паспяховае выступленне вырашыла лёс калектыву. Без іх з той пары не абыходзіцца ні адзін наш нядзельны канцэрт. Вось і зараз я з задавальненнем запрашаю іх на нашу імправізаваную сцэну. Фолклор, ваш выхад. Бронзовая медаль таксама ваша. Был на свете хлопец даволі малады. Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Веселі, як завжди, цалує хлопця дзеўка, а ён ест пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопця дзеўка, а ён ест пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ты крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі.
мяняйте любовь на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколи не мяняйте любовь на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколи не мяняйте любовь на пироги. На другім месцы зноў усё без перамен. Не маю ні права, ні жадання прамаўляць пафосны тэкст. Скажу коротко и просто. Сярэбраны медаль мой. Самыя добрыя словы адрасую тым, дзякуючы каму я маю магчымасць яшчэ і яшчэ раз расказваць чуллівую гісторыю, як горліца полелі бяду. Хай яна і сёння вас не пакіне раўнадушнымі. Галасуйце! Ну, вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Кейсі. Аура. 9-й радок. Наталья Комиссарова, 8-я. Як же ж сумно, о, як же ж нудно. Я перейду річку. Віталь Прокопович, сьогодні 7-й. До дівчини на всю ничку. Свети мисаченьку, я перейду річку. До дівчини на всю ничку. Серце моє. На
На 6-м месцы Вольга Змуршык. Тебе верно любите, тебе батька лихи, ты недобрый таки, сердце мое. Люди говорят, Валентина Альшанская у рейтингу 5-я. что люди говорят, то я не боюсь. Приснилась молодость. Оксана Вечер, Кирилл Ермаков и Максим Осипов 4-е. Проснулась молода, милая няма. Проснулась молода, милая няма. 3-е место гурт Фолклор. Ці чули ви, любив я дівчиноньку, де сиром пироги. Ой, ці чули ви, любив я дівчиноньку, де сиром пироги. Пала горлица лебеду, Вольга Сатюк, Серебро. посылала горленька по воду, див-див на село. І вось яно, першае месца. Заняць найвышэйшую прыступку хіт-парада я запрашаю Лесю Кодыш і Славу Нагорнага. Так трымаць прыхільнікі. Віншую, пераможцы. Ну, спявайце ўжо для нас, спявайце сваю пераможную песню. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ти не выйдешь, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонце за ваконца,
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3Беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!